Добры вечар, шаноўныя тэлегледачы. Мы рады зноў сустрэцца з вамі ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Усім кажу добры вечар, Сяржук, рады цябе Добры бачыць. вечар, Іван. Вось сёння ты такі у нас весь Летні. Летні. Летні, гатовы да вандровак. А, вось як. Вось як. А сёння у нас курсы, курсы па гісторыі Віцебскай і Віцебшчыны. І зноў мы вяртаемся да тэмы сядзібы. Ты ўсё ж такі шукаеш нейкі домік у вёсцы, ты такі Так, палац, Палац? можа, палац. Вось Ну, як. так, якраз сёння будзем даведвацца пра сядзібы Віцебшчыны, самыя такія знакамітыя, куды можна паехаць, дабрацца і нешта цікавае знайсці там. Хто ж нам пра гэта будзе распавядаць? Ой. Вось інтрыга, так інтрыга, будзем пачынаць нашы курсы. Яшчэ раз добры вечар, шаноўныя тэлегледачы, і ў нашай студыі заўжды жаданыя госці, наш знакаміты настаўнік Віцебскага кадэцкага вучылішча Мікалай Півавар і архітэктар Глеб Арлоўскі. Добры вечар усім. Пра сядзібы мы неяк ужо размаўлялі, напэўна, яшчэ з Дзянісам Юрчаком, але сёння ў нас тут і кнігі, і ёсць нават карта. І ўсё ж такі трэба нагадаць, чым сядзіба адрозніваецца, ну, не ведаю, ад звычайнага, вось як Ваня казаў, там, дачнага доміка. Ну, в первую очередь, это наличие и усадебного дома, парка, хозпостроек. В зависимости это могли располагаться, строиться каплицы, иногда церкви, все зависело от владельца данной усадьбы. То есть они разрастались и по площади отличались, и по наличию построек, и по материалам. Были деревянные, небольшие, одноэтажные, были, которые образовывали целые садово-парковые комплексы, большие по территории. Были незначительные, которые были и по площади очень маленькие, и по архитектуре достаточно простые, выполняли в первую очередь свою основную функцию, чтобы, к примеру, жилой дом проживать в нем. А вось гэта назва сядзіба, прабачце, яна характэрна для нейкага часу ці сённяшнія, напрыклад, пабудовы таксама вось такія, Можна якія лічыць. адпавядаюць гэтым крытэрыям, можна лічыць сядзібай? Вось калі я паеду да сябе там, напрыклад, у вёску, так, вось гэта што будзе, сядзіба там ці не? Ну, тут трэба вызначаць гістарычныя сядзібы, тыя, якія былі, скажем, до рэвалюцыі, і сучасныя. Конечно, можем сказать, і зараз ёсць сядзіба, у меня есть свая сядзіба. Там Як драўляны гучыць. домик там які-нибудь. Але сёння мы будзем казаць не пра сучасныя сядзібы, то есть эти дамкі, там дачи. Хотя ёсць такія цудоўныя дамкі і дачи, которые Што тыя гістарычныя сядзібы могуць нервно курят адпачываць. сторонцы. Да, сапраўды. Але мы сёння, я спадзяюся, паразмаўляем пра тыя былыя. І яны сапраўды неслі вельмі вязначную функцыю, вялікую ролю. Это былі, конечно, і жылая функцыя, але была і прадстаўнічая. Прадстаўнічая, трэба было паказаць сваё багацце, свой уплыў. Чаму новыя рускія Моц. абавязкова насілі там малінавыя эти піджакі ці там эти ланцугі, трэба абавязкова там Статус свой Так, падкрэсліць. так, то же самое, богатый человек, то есть любой человек павінен быў убачыць, что да, вот это и есть. І сядзіба ў самым вялікім узроўні росквіце, гэта уже, конечно, палацы. І таких у нас было багата. Бо у нас былі вялікія магутныя роды, это былі і тыя ж самыя Сапегі, і былі і Агінскія, і шэраг іншых, которых мы, на жаль, просто зараз не ведаем. Или просто забытыя. Бо сядзібы і сядзібныя дамы, і палацы, і паркі, яны былі ўласцівы ўсё ж такі шляхце. Конечно, могли быть и буржуазные, то есть вот и вот, ну, богатые люди, але с 1917 года все прыпынілася. І Усе сталі роўныя. Ну так, кто-то Бо трошку больш больш, раўней, менш. кто-то менш, да. Але гэтыя сядзібы, яны былі такім, ну, знакам бяды, калі хочаце, для многіх, і іх просто палілі. Самую вялікую колькасць сядзіб знішчыла не вайна, а знішчыла рэвалюцыя 1905-7 гадоў. І потым вот эти вот бунты і падпалы пасля 17 года. Хаця шмат чаго і захавалася. І тыя самыя сядзібы, іх шмат за што ругалі, канешне. Вот, напрыклад, той же самы Блок казаў, чаму паляць сядзібы? Таму што стагоддзямі паролі мужикоў. І гвалцілі дзевак. Ну, сапраўды, ну, было раздзяленне грамадства на высшее сословие і нізшае. І понятно, што гэтыя вот сядзібы, яны асацыіраваліся ў большасці людзей з вот тым, ну, несправядлівасцю, з той з Ну, з прыгнётам. нейкім брудам таксама. Да. Хотя тут тоже не можно так однозначно казаць. Да, конечно, были самодуры, были и деспоты, але каласальная колькасць сядзіб, яны з'яўляліся і адміністрацыйнымі, і культурнымі, і эканамічнымі цэнтрамі развіцця краю. Ну, напрыклад, у якога селяніна маглі быць грошы на тое, каб завесці там новую сеялку или веялку, или там племяннога быка? А у іх яны былі, у памешчыкаў, у шляхты. Яны гэта рабілі. У іх вялізная колькасць. У них першыя былі фабрыкі, першыя кузні, першыя паркі, першыя, ну, можна пералічваць там іх до трох дзесяткаў, там то до того, што і былі памалагічныя питомники і паляўнічыя питомники. Памалагічныя — это тыя, которые Памалагічныя, а это што? те, которые у нас для того, каб разводить сады. То есть там саженцы, а мы уже их продаем ці раздаем, так заўгодна. Там мы Ну, як у нас акклиматизуем. питомники зараз просто Это и кажуць. есть, только по-навуковому он называется памалагічны, то есть природный. А есть паляўнічыя, там, где мы там вырошчваем дзікоў, там оленяў, фазанаў, для того, каб потым ужыць гэта для сябе на паляванне. І таму вот так вот ганіць, казаць, што сядзіба — это было кепска, як это было ў савецкія часы, гэта не выпадае. Хаця, вот, дзякуй Богу, вот шэраг з іх все-таки яны засталіся, і засталіся яны дзякуючы таму, што у іх размясцілі ў асноўным тады бібліятэкі, там нейкія Пад сацыяльныя аб'екты, так, гэта Так, ўсё аддавалася? абсолютно верно. Чистейшая Лекарні правда. Да. Это школы, там навучальныя установы, Шпіталь які. шпіталі, да. Ну вот давайте прыклад. У нас вот каля Віцебска Лукі, да. Там стварылі тады нефралагічны санаторый дзіцячы там. Ці, напрыклад, у Обалі Шумілінскім, да, там была школа, у Мілым там была, ну, потым тэхнікум і так далее. Карацей, все яны былі. І, на жаль, вот з распадам Советского Союза і з распадам этой мацнейшай сацыяльнай сістэмы усе гэтыя аб'екты, яны выведзены зараз ва ўжытку. І я так разумею, нават па фотаздымках на гэтай карце можна заўважыць, што шмат з іх у заняпадзе і я так разумею, яны просто у такім стане, што толькі все горш і горш і горш. Ну, то есть яны не мелі статуса, на жаль. Вот калі паглядзець на збор помнікаў гісторыі культуры, то зараз даже скажу точно: у 85 годзе, ну, у Віцебскай вобласці было 42 сядзібы. Ну, правда, не толькі сядзібы, это і паркі, рэшткі парка былі ўзяты, да, але іх значна больш было, іх каласальная колька, ну, каласальная, можа, занадта громко, да, шмат было. Ну і яны не мелі статуса, но іх ніхто і не знішчаў, тому что там была эта вот установа, там шпіталь, там той же Юрцева, да, вот возьмем, там быў шпіталь для ветэранаў Великой Отчизной войны. Цудоўная сядзіба, фактычна замак такі вот сярэднявечны, бо он створаны быў у тым неогатычным, такая сумесь неораманскага стылю. Але той же самой Лукі, да, все развалилась эта система, или лічаць, что это значна вялікія грошы туды ідуць і мы не можем это утрымліваць. Все, яны выводзяцца з абарота, яны стаяць, і лепшым разе яны просто разваливаются, у горшым они вот горят, как те же самые Лукі. Ну вось калі давайте мы паспрабуем паказаць, мы тут так оп оп кубачак. Вось на гэтай карце 46 46. Не, их больше, это просто столькі улезла. Вось столькі улезла. А ці ёсць дакладная нейкая лічба, колькі іх на сённяшні дзень засталося ў жывых, гэтых сядзіб? Цяжка сказаць, таму што тут мы ўзнікае пытанне з тым, што такое сядзіба, што і лічыць. Вот як паважаны Глеб казаў, сядзібы былі розныя. Ёсць палац Тэзенгауза, да, там на 2-3 паверхі і з шыкоўным паркам побач, там или ў Бешанковічах захаваўся палац Храптовічаў, а былі просто драўляныя сядзібы, яны, дарэчы, застаюцца зараз. Вот каля Оршы в добрым стане захавалася сядзіба у Верхні Гарадзец, і яны просто гінуць. Дрэва ўсё ж таки не такое доўга. Не бетон. Конечно. Нават Ну, і не тут каменная. Ізноў жа ж, што лічыць сядзібай там, да? Вот это вот такая каменная сядзіба или, напрыклад, у нас есть такое понятие, як фальварак ці засценак. Так, і яны, ну, вельмі розныя. І Калі вот по афіцыйных, да, звестках у нас 42 сядзібы ахоўвалася. Ну, есть такой сайт, он называется «Глобус Беларуси», у іх есть асобная такая колоночка. Вот у іх там 187 сядзібы налічваюць на Віцебшчыне, таких, кто что-то там больш-менш захавалася. Вось Федарук, это быў такі, ну, ёсць захава, але зараз уже так кепскім стане он, Анатоль Трофимович, ён налічыў 270 сядзіб вот у нас на Витебщине. Причем, зноў жа, не только сядзіб, это еще и элементы парка. Вот он приехал, сядзібы давно нема. Есть только там, скажем, кавалак аллеи или там некий редкий, уникальный там экземпляр там тиса или там ясеня там пенсильванскага. Ён лічыў гэта як за сядзібу, да. І у мяне пачыналася там буквально з адзініц. Ну, дарэчы, вот эта вот кніжачка, это то, з чаго пачыналася. Мы пачыналі это з школьнай навуковай работы, А потым яна ўжо она, перарасла да, з вось оказалось, гэтага что вось у это, тую ну, ту вялікую. книжечку, которую там сегодня покажем, да, оказалось, что их больше за 300. Ну, 330 это я пачынаў з тым, что есть, но потым у кніжку ўвайшло только уже 292, хотя их значна больше. По Папера скончылася. кніге. Не, по кнізе Сапунова, які глядзеў, ну, населенные пункты Витебской губернии, так? То там, калі паглядзець па сучаснай Віцебскай губерніі, дзесьці каля 1500 сядзіб у нас было. 1500 сядзіб было у розным стане. Багата жылі? Ну, конечно, это ж все-таки была, ну, капіталістычная, феадальная дзяржава. У багатых людзей былі свае сядзібы. І тое, што у нас засталося зараз, гэта толькі кропелька-кропелька ад таго, што магло бы быць і магло бы захавацца. Тут па розных прычынах яны, конечно. Но з другого боку, мы значна лепш прадстаўлены з іншымі абласцямі. Вот Федарук, ён пачынаў з Брэсцкай вобласці, потым паглядзеў Мінскую, потым Гродзенскую, і у яго тут атрымліваецца там нешта пад 600 вот Гродзенскай вобласці там, да? І ў той жа час ён не разглядаў Магілёўскую і Гомельскую, і там просто нават невядома сколько, ну, яго невядома, а по глобусу іх там буквально 30, а ў гісторыка-культурным спісе дзяржаўных каштоўнасцях 7. 7 У параўнанні з намі. А гэта таму, што ніхто іх не шукаў, яны Тут ніяк есть, не я ўлічаны ці просто нават не могу сказать, тому что Магілёўская вобласць для мяне досыць далекавата, але, па-першае, ніхто не глядзеў, а па-другое, там, может быть, просто больше вайна была. Яны Больш разбурэнняў, Да, знішчэнняў. но с другого боку, Витебщине тоже была война, и не настолько. І па рэшткам алей нейкіх і таксама знайшлі ўсё Ой, ж такі алей маёнткі. там і знойдзем. Дарэчы, вот, як не дзіва, да, вот Віцебская вобласць. Сядзібы у нас ва Віцебскай области былі до 17 года. Потым все, значит, рэвалюцыя, але заходняя Віцебшчына, это вот там Пастаўскі, там Браслаўскі, яны там до 39 года былі, таму што там жа яны былі ў складзе буржуазнай Польшчы. І я так, калі пачынаў там вот шукаць, глядзець, то мне здавалася, што найбольш сядзіб захавалася менавіта там, заходняй Беларусі. І в прынцыпе это так досыць справядліва, але самы вялікі раён, самая большая колькасць сядзіб захавалася не ў заходняй Беларусі, у Аршанскім раёне. Як не Вось. дзіва. Да. Там, і прычым досыць у Можна добрым стане, пабачыць. тут толькі тут вот рабі, рабі, рабі. Хаця, конечно, гэта не тыя сядзібы, у якія варта прывазіць там двухпавярховыя аўтобусы, каб там выйшлі, не паглядзелі. Яны, на Зараз жаль, у пакажам кепскім стане. Просто паказаць вось непасрэдна карта. А, ну яны І там адразу першыя, калі, там. калі знайсці, я тут не бачу, дзесьці тут Орша, так? А яны з левага боку, вот якраз яны, і, ну, яны ідуць па алфавіце ў раённым, по геаграфічным прынцыпе. Там якраз такі ўсе яны і прадстаўлены. Там 6 сядзіб добра-добра захаваліся. Просто вот можна прывозіць. Хаця, конечно, там ні прыбіральні, там нават ні інфармацыйных знакаў ніякіх няма. Ні Але такога пра іх нічога. усі можна што-небудзь распавядаць ці просто Безумоўна, так? безумоўна. Пра кожную ёсць гісторыя. Вось кніжка ёсць. Да, Вось. і часткова Давайте, Миколай, у кніжку выніку, мне, я да. покажу. Вось вынік працы Ну, той, з чаго. частка выніку, на жаль, не ўсё ўвайшло, і беларуская энцыклапедыя абрэзала там і ўводзіны, і заключэнне, то там шмат больш было. Напрыклад, я рабіў і геаграфічны паказальнік, і персанальны, каб людзі Па маглі кожным знайсці. раёне нашай вобласці. Так. У выніку вось атрымалася такая кніжка, які былі крытэрыі уваходу, чаму толькі вот, ну, амаль 300, хаця можна было бы больш. Ну, першае, это чтобы ад сядзібы нешта засталося, матэрыяльныя нейкія аб'екты, хаця б ці у лепшым, ну, добра б, калі б там сядзібны дом или там гаспадарчая пабудова, или там элемент парка. Ну, на жаль, не ад усіх это ёсць. І другі крытэр быў, калі сядзіба мела важнае значэнне у гісторыі нашага краю, нічога ад яе не захавалася, акрамя, скажем, толькі вот нейкіх там здымкаў. Ці, напрыклад, вот. таго, што яна адыгрывала важную ролю. Была такая кніжка «Русские усадьбы», і вот я просто з дзівам даведаўся, што, оказывается, вот, напрыклад, у Талачынскім раёне былі такія-то сядзібы. А там шыкоўна даецца, там, якія былі там коні, якія пароды, якія былі там гатункі там яблык, грушы. Я з дзівам даведаўся, што у нас бульбы былі на такія уже прыгожыя назвы тых, што зараз там всё Што-небудзь простенько. запомнілася? Ну, так Ой, асабліва. Ну вот зараз нешта не гатоў. Ну просто там не все такія былі. Ну, прыгожыя, хутчэй за ўсё, это былі еўрапейскія нейкія гатункі, таму што вельмі незвычайныя былі. Ну а бульбу в основном у нас гадавалі не для спажывання. У нас бульбу А што з ёй рабілі? Спирт перараблялі. А, Спирт, а потым тады прадавалі. Ну это ж самы вялікі. Все зразумела, конечно. У нас одна треть, здаецца, дохода нацыянальнага ідзе зараз менавіта з гандлю алкагольнымі напіткамі. Но это не толькі наша краіна, это паўсюль так. У Савецкім Саюзе было тое ж самае. Ну, я гляжу, вось тое, што трапілася Бачэйкава. То там жа, ну, вось, акрамя флігеля, я так разумею, і Ну, гаспадарчых Про будынкаў нічога не Бачэйкава ўвогуле засталося. трэба было б асобна вот кніжка. Вот, дарэчы, яшчэ одна цікавая, ну вот такая мэта была кніжкі, да, вот сабраць тое, што захавалася, или сабраць тое, што было яркім, значным, але невядома нашым вот сучаснікам. І потым, каб это стало асновай для тых мясцовых краязнаўцаў ці там, скажем, даследчыкаў ужо акадэмічных, которые стварайце, рабіце самі вот по сваіх раёнах или там какие-то вузкія. Может быть, паважаны Глеб захочет зрабіць там кнігу «Барочныя сядзібы Віцебшчыны» или там Беларусі. Это было б цудоўна, бо просто ніхто нічога не капаў, не глядзеў, і это хаця бы такі першы крок. Вот, дарэчы, вот на вокладцы паглядзіць, калі ласка, я пра гэтую Зноў звяртаем сядзібу, увагу. пра эту сядзібу невядома абсалютна нічога. А ёсць карціна цудоўная Юлія Клевера, якая называется там «Усадьба в Дричелуках», 1901 год. І там вот бачыце, які цудоўны прыгожы дамок, дарэчы, наверсе і флюгеры, і такія сцяжкі, яны бел-чырвона-белыя. 1901 год. То есть была шляхта, якая уже тады атаясамляла сабе з беларускай нейкай там ідэяй, з канцэпцыяй. Стаіць перад ім чалавек, а перад ім Журавель. Журавель, да, Журавель вот ён гуляе. Я гэта толькі ў дзяцінстве чытаў у кніжках там у Прышвіна, там у кого-нибудь Паўстоўска, што былі такія ручныя журавы. Калі ласка, вось яны. Ад гэтай сядзібы нічога не захавалася, кроме вось гэта, ну, этой ілюстрацыі. Яна, дарэчы, знаходіцца ў нашым нацыянальным мастацкім музеі. Потым мне прыйшлося даследаванне рабіць, адкуль яна ўзялася. У Санкт-Петербург, ну тады яшчэ Ленінград, прадалі ў 67 годзе, сюды натрапіла, і вот яна асобная, варта вот асобнай кніжачкі. Пусть она будзе невялікая, там не 20 друкаваных аркушаў, але гэта ж цікава. Па памятных кніжках я знайшоў там гаспадароў, але хто рабіў дом? Які лёс гэтых людзей былі? Мы это не Невядома. ведаем, на жаль, да. Глеб, вы уже пагарталі гэтую кнігу? Да, посмотрел, то есть очень интересно и с точки зрения обобщения информации и по архитектуре, потому что очень ну, большая часть усадеб, которые представлены, и неизвестные, скажем, широкому кругу читателей, то есть не всегда они в таком состоянии. Многие пострадали, к сожалению, в советское время, в 20-30-е годы, перестроены до неузнаваемого вида, и чаще всего люди подумают, что это здание совершенно новое. А иногда, если присматриваться к каким-то моментам, как архитектору, То есть, ну, нейкія элементы выдаюць. Да, выдают именно основу, что он, к примеру, там 19 20 или начала 20 века, именно это здание. Стилистические какие-то особенности, элементы декора иногда сохраняются, но это, к сожалению, очень редко, штукатурные какие-то элементы. Но в то же время есть здания, которые и в деревянной архитектуре очень хорошо сохранились, и в каменной виде. К примеру, та же усадьба Двор Гомель, срубы усадьбы, хоть она деревянная, одноэтажная, прогнившие только нижние и верхние венцы, хотя ей уже больше 100 лет. И поэтому очень интересно с точки зрения архитектуры по этим усадьбам просмотреть и изучить историю строительства. То есть принципы архитектурные, принципы строительные приемы, как, скажем так, производились вырубки, врубки, например, деревянных элементов, какие строительные элементы использовались при строительстве того или другой сядзібы. К примеру, часто попадаются клейменные кирпичи либо какие-то другие элементы, по которым можно узнать, откуда, скажем, привозился этот кирпич, или он был местный. Поэтому очень много можно посмотреть, скажем, проследить по элементам зданий. К сожалению, большинство, скажем, большая часть усадеб в плачевном состоянии, но часть из них сохранились очень хорошо, по которым еще можно и туристическая привлекательность, и изучение, в том числе и краеведов, и архитекторов, по которым можно обобщать. Потому что когда в то же время и садово-парковое искусство, то есть по остаткам каких-то фрагментов парка, потому что, скажем, оно далеко не все изучено, как формировались парки, какие растения применялись, высаживались, то есть какого-то именно по Витебской области научного, так скажем, труда еще и Няма. Няма. Не было, да. Это быў Федарук. Я говорю, ён быў адзін з найлепшых. То есть не адзін быў, ён першы быў і адзіны. Ён паспеў зрабіць толькі вот по Брэшчыне і по Міншчыне і пачаў по Гродзеншчыне. Пачаў толькі, выдаў першы том, бо там значна большых і, на жаль, вот здарылася з ім беда. І да, быў яшчэ адзін даследчык і ёсць, это Несцярчук. Ён был і кіраўнік управлення культуры Брэсцкага аблвыканкама. Ён вот вельмі яму цікава было, ён займаўся гэтай справай. Але не той, ну, Несцярчук, понятно, ему Віцебшчына не цікава было, брэсцкі, а Федарук да Віцебшчыны не даехаў. Ну, ездзіў, глядзеў, збіраў, але вот до кнігі Грунтоўна да кнігі справа не абсолютно дайшла. Нет, быў толькі адзін артыкул, і гэта вот, дарэчы, нас тады зацікавіла, мы вырашылі зрабіць навуковую працу школьную, а потым глядзім, так а ніхто ж не робіць, і надо, значит, эту тэму. І вот мы Далей, далей. Да, вот краязнаўцаў Віцебшчыны палічылі, музеі віцебскай палічылі. Теперь вот лічылі сядзібы і спадзяемся, што эта праца пойдзе далей. А ўжо хто-небудзь звяртаўся вось пасля выхада кнігі, пасля Ну, яна толькі-толькі выйшла і Свеженькая. і дарагая она, да, холера. Абяцалі, што будет 26 рублёў, она каштуе 46, і там О, это вось як пытанне, яны конечно, умеюць. к энцыклапедыі. Ну, спадзяюся, што спецыялісты это ацэнят. Зацікавіцца. Ну вось ужо Мікалай казаў, што Глеб можа чаго-небудзь накапае ды зможа выдаць нейкую кнігу. Што ўжо зрабілі, якую працу і пра якія сядзібы сёння вы нам распавядзіце? Мы ведаем, што ўжо і фотаздымкі ёсць у нас таксама, які мы можам паказаць. З чаго пачнем, з якіх сядзіб? Ну, которые наиболее близко находятся к Витебску, в которых относительно легко добраться. Они в разном состоянии, большинство, скажем так, отсутствуют, к примеру, усадебные дома, либо они в разрушенном виде, может, не самые некоторые яркие примеры, скажем, какого-то стиля, но они, по крайней мере, в наиболее доступности, в наибольшей. Одна из них — это усадебный дом в Лесковичах и усадьба, скажем так. Там сохранились хозпостройки. Изначально был построен здание в классическом Вот у нас стиле. фотоздымкі. Да, то есть она, к сожалению, не сохранилась. Точного места привязки пока не выявлено. Позже, уже в начале 20 века, было построено отдельный усадебный дом в стиле арт-крафтс. Он сохранил только башни основные, скажем, три четко читаются, четвертая она в руинированном состоянии, то есть только фундаменты. Они объединялись стенами, был замкнутый двор, сохранились хозпостройки этого усадебного дома, в использовании при бутового камня, кирпича, то есть с характерным орнаментом, который хорошо, четко читается на фасадах. Вот одна из вот построек, можно обратить Это вось внимание. тое, што засталося. Да, то есть, да, часть стены уже нету. Ну, я б параіў не на гэта пачынаць, а паехаць паглядзець на сам той, што называюць мясцова замкам. Давайте адразу скажем, куды Цудоўнейшы. ехаць. Ну, во-первых, это Шумилинский район. Шумилинский это легко район. добраться Вёска до самих Лесковичи. Шумилина. И это 5 километров пешкі, даже трошку меньше. И там вот на беразе вузкого возера, такого вельмі маляўнічага, прыгожага, знаходіцца вот та самая сядзіба, якую зрабілі ў стылі Arts and Crafts. Ён быў вельмі папулярны у пачатку 20 стагоддзя. Архітэктарам з'яўляўся Бейлі Скотт, што было недзе, ну, рэдкасцю для нашых. То есть это адзіная фактычна сядзіба в гэтым стылі, зробленая у нас на тэрыторыі Беларусі. Яна была зроблена сапраўды ў выглядзе такого замка сярэднявечнага. На жаль, нават дабудавана не была, бо пачалася другая, першая, пабачце, сусветная вайна, да. І яна у тым, прычым аказалася, как зрабілі, знайшлі чертежи і малюнкі першага варыянта, і калі ее збудавалі, то Хлюдзінскі его не прынялі, сказали: «Нет, мне такое не падабаецца, давайте перарабляць». Его перараблялі і зрабілі ўжо в такім выглядзе, ну вот по кніжке там есть ілюстрацыі. І, на жаль, вот і Хлюдзінскія з'ехалі, а туды калі прыехаць, яшчэ ж паглядзець можна і на месца, дзе нарадзілася, дзе жыла дакладней Бажэна Хлюдзінская, гэта А, вось першы варыянт ёсць. Да. Першы варыянт, вось ён. Ну, такі вот ён arts and crafts, то есть искусство и ремесла. Это было вельмі папулярна на тыя часы, таму што ну, вярталіся назад до вытокаў. То, что вот у нас зараз там этніка, вот там надо все зрабіць, як это было раней, чтобы вот ходили. Аўтэнтычна всё было. Абсолютно верно, да, вот кунтуши надо было ходить. Ну, это была такая мода. И Дзесьці я цудоўна. гэта чуў не так даўно, што вось вяртанне да ўсяго вось гэтага этніка. То есть они отрицали и промышленные все, то есть изготовление конструкций. Хотя в то же время, например, в данном случае в усадьбе использовались облегченный тип кладки, то есть с воздушным промежутком. То есть он не так был распространен, скажем, на Витебщине. Очень часто до самого 20 века строились целые стены из кирпича без утепления. Да. Вот хорошо видно на господарчей побудове. Маслобойня. Да, этот орнамент. Причем он четко очень выдержан, хотя это было очень нелегко, так как камни все-таки выбирались, Разнообъемные. Да, их не обтесывали, то есть просто подбирали, и практически на одном уровне весь этот рисунок шашечкой, он выдержан на всем фасаде. Причем и на остальных фасадах, и на самом усадебном доме такой же рисунок присутствует. Нават сёння, калі будуюць нейкую, я не ведаю, ну, нейкі новы будынак, ну, не так прыгожа выглядае вось гэтая кладка. Там еще варта царкву паглядзець. Царква была У Лескавічах. Так, Сергия Радонежского, прычым сам Хлюдзінскія былі каталікамі. І яны вот фундавалі будаўніцтва праваслаўнай царквы. Праваслаўнай царквы. Ну, тут Ну, цяжка яны сказаць. пабудавалі нават для сваіх Ну, тут, людзей, ведаеце, якія это такая была тэндэнцыя ў Расійскай імперыі, калі на гаспадароў ускладалі абавязкі. Абавязак. Ну, а ў Непаротах, это насупраць, праз возера, там быў касцёл. На жаль, нічога абсолютно не захавалася. І побач жа была вёска Амбросавічы, якая захавалася на карціне Юліана Клевера. І ўвогуле Ну, Клевер, Амбросавічы і Клевер. зараз ёсць. Ну, на жаль, той сядзібы уже не Ну, сядзібы няма, Амбросавічы ёсць. Ну, ён, дарэчы, тут жыў вот па запрашэнні аднаго з гаспадароў і ну, нешта каля 60 ці 70 палоцін. Есть мара вот сабраць всё гэта, бо гэта каштоўнейшая калекцыя таго, як выглядаў наш край вот там 100 гадоў там, ну, трошку больш, чым 100, это сярэдзіна, нет, не сярэдзіна, рубеж стагоддзяў. Так, ну і тады трошачку далей прайсці ад Лескавічаў можна у У Полтева, то есть она на берегу Так, першы пункт Лескавічы, потым Полтева. Полцева. В Полтево, к сожалению, усадебного дома не сохранился, но сохранился бровар и хозяйственные постройки. Бровар, гэта мы скажем адразу, гэта дзе піва варылі. Да. И причем Бровар. сохранились, Вот, о. да, недавно были выявлены документы в Национальном историческом архиве, где как раз идет документы о строительстве. В самом конце Шумилинский. Да. Вот как раз дата Школа, постройки школа. четко выбита во фронтоне, 1905 год. Это вот спиртохранилище, то есть из бутового камня, вот интерьер можно просмотреть, то есть сохранился хорошо здание. Это, вероятнее всего, это была конюшня, пока по постройке. Сохранилось все, кроме кровли, остальные как бы элементы, декор, декора окон, дверных проемов в хорошем состоянии, то есть по нему можно, грубо говоря, практически не требует реставрационных работ. Это аллея, которая сохранилась, обсажена, которая вела к бровару, тоже в хорошем состоянии, хотя часть деревьев уже переросли и постепенно падают. У аварыйным стане. Да. І так, а гэта так, Полцева. І зараз там у гэтых будовах Пустующие. Нічога. Да, Ну, пока Тут атрымалася так, што іх выкупіў нейкі там чалавек і правёў рамонт з мэтай, але вот потым то ли грошы скончыліся, то ли нешта з ім стала. Але вот это дала магчымасць захаваць ну вот хотя бы на 10-20 гадоў у больш-менш добрым стане. Вы бачыце, цудоўным. Ну, цудоўным, Ну, уже не так, цудоўным, но добрым стане. выглядае, Параўнанні з іншымі выглядае вельмі так. добра. Моцна яшчэ. Причем и состояние общих и стен, нету основных ни трещин, то есть это очень хорошо, что при восстановлении самого здания не надо какие-то противоаварийные работы проводить. То есть его достаточно легко реанимировать и использовать в дальнейшем. И для туристов, и для, если использовать какое-то, скажем, сами здания, может восстанавливать какую-то первоначальную функцию данных зданий. Одна из следующих усадеб — это в усадебных домов, который сохранился, это в Оболе. Там сохранился и парк, сохранился сам усадебный дом. Вот одна из фотографий конца 19 Вот века. фотоснимки. Здесь присутствует на фотографии и даже скульптуры перед домом. Сейчас они сохранились. Это вот вид с противоположного берега на усадьбу, на парк. Террасы четко видны. В одной из на нижних террас как раз полагается либо беседка, либо каплица. Там куполок небольшой все-таки виднеется. На Мгм. Данный момент остались только фундаменты. Ну вот современное состояние можно посмотреть. То есть Это палац. Палац. Да. Мгм. На жаль, палац Грабніцкіх, да. В аварийном, к сожалению, состоянии, потому что построен в классическом стиле, в начале 19 века, и поэтому уже многие стены обрушаются. То есть это Мгм. Вот фрагмент балкона, раньше его было ограждение металлическое, которое не Мгм. Сохранилось. И Літое. Да. Кронштейны сохранились. Вот это интерьеры. То есть по интерьерам еще много можно считать с точки зрения при реставрации, чтобы использовать. Это и вот фрагмент карнизных тяг интерьера первого этажа. Где-то сохранились и красочные слои, но, к сожалению, с каждым годом этого всего меньше и меньше, и, к сожалению, не фиксируется, чтобы в дальнейшем это как-то использовать. Вот это парк, современные остатки парка, террасы видны, то есть Бульба пасаджана. Да, Дарэчы, используется. Дарэчы, вот я на сваім ужо досведзе, колькі вот ездзіў туды, вот бачна, як это разбуралася. Калі мы першы разы прыязджалі туды, вот со сваімі тады яшчэ гімназістамі, потом кадэтамі, то еще можна было падняцца на другі паверх, выйсці на гэты балкончик, паглядзець, пагладзіць льва, который лежал, там мраморный лев такі, вот с одного боку и с другого быў. Потым львы збеглі. Потым абрушыўся другі паверх, там пажар нейкі утрымаўся. Вось поэтому, на жаль, вот она. Прычым ён мае статус гісторыка-культурнай каштоўнасці. Ну, на сённяшні дзень вось, як архітэктар, можа, Глеб, ну, скажы, ці магчыма ўвогуле гэта неяк Пытацца аднаўляць, ці гэта ўжо нічога немагчыма рэстаўрацыя, зрабіць? Ці гэта ўжо немагчыма? На данном І патрабуе просто такіх вялізных нейкіх сродкаў і выдаткаў, што И пока есть целесообразно восстанавливать, еще то состояние, пока та точка не Невозврата. пройдена, невозврата не пройдена. То есть Мгм. если в ближайший год, год-два провести противоаварийные работы, то есть и законсервировать хотя бы, даже если в ближайшее время не восстанавливать, а законсервировать, консервационные работы провести, то можно его восстановить. К тому же, возможно, еще будут выявлены и чертежи подробные, по которым можно будет восстановить и планировку, Мгм. Потому что когда там был интернат, то есть планировка все равно адаптировалась частично под новые функции, но при этом сохранились и исторические лестницы, фрагменты, вот в этом даже в разбуренном виде. Мгм. Поэтому, к тому же, одной из таких усадебных домов, которых сохранился, и он есть, потому что в большинстве случаев очень часто усадебные дома были разрушены в первую очередь, то есть остаются только либо парки, либо хозпостройки. И представитель как бы именно вот стиля классицизм, то есть начало 19 века, одна из ранних усадеб Мгм. Того времени. Тут еще гістарычна вельмі цікава, бо валодалі і ўтваралі Грабніцкія, вядомы такі Мгм. Беларускі род, але за ўдзел у паўстанні у іх сядзіба была атабрана, перададзена тады Амбургерам, потым. Вось уже савецкая ўлада тут зрабілі. Поэтому тут просто на адным прыкладзе можна паказаць, сколькі важна. І плюс насупраць у флігелі зроблены ж музей віцебскага падполля. Ну, обальскае подполье, это вядома, это Фруза Зенькова, Советского Союза. Дзейнічае зараз. Так, конечно. То есть, прыехаўшы ў музей, а музей сапраўды знакавы для Віцебшчыны і для Беларусі, потому что обальское подполье молодежное, это як, ну, калі хочаце, краснодонцы для Советского Союза. И вот вы буквально вот приехали в музей, и насупраць, буквально там метров, сколько там, 100, напэўна, стоит эта сядзіба, а насупраць самой сядзібы, вот там, где стоял помнік, зараз там помнік, там могила советских солдат. Но это просто такой вот, ну, маргинальное такое ўражанне складывается, потому что хоть что-то трэба рабіць. То есть, может, не з усімі, но какие-то кропкавыя выбрать и что-то такое рабіць. Ну, з гэта можна нейкі музейны комплекс так нават стварыць, гэта ж можа Ну, быць это часткай. далёка Ну, і каласальныя грошы, хотя бы вот сапраўды, як паважаны Глеб кажа, чтобы вот захаваць, законсервировать, чтобы оно далей не разбуралася. Я ж кажу, что вот мы приезжали, яшчэ і другі паверх быў, і хадзілі там, і дах быў, а тут уже все. А законсервировать вось гэта што вось, таму што ўсе разумеюць, дачнікі, законсервировать вельмі проста, а в архітэктурным плане? То есть это не допустить, во-первых, постоянных попаданий атмосферных остатков, это дождя, снега, Накрыть. накрыть это все, хотя бы часть стен, то есть если не единую кровлю делать, то перекрыть стены, чтобы их постоянно не заливало. То есть если какие-то конструкции начинают отклоняться от вертикали, то есть укрепить тоже, чтобы они не привело к обрушению тотальному стены, потому что одна стена поведет другую, и уже потом восстанавливать будет очень сложно что-то, когда это все обрушится, и месиво из кирпичей и всего остальных элементов. Поэтому вот основные мероприятия такие. Где-то усиление фундаментов требует, если он просел. Но в данном случае фундаменты, слава богу, в хорошем состоянии, и стены имеют трещины, но при этом нету, скажем так, капитальных трещин, которые зависят именно от просадки фундамента. То есть разрушается в первую очередь здесь кирпич, а не стена. То есть он потихоньку выветривается, потому что уже ему 200 лет. И осыпается. И осыпается. То есть просто превращается в первозданное состояние, еще он был произведен. Так, гэта мы ўжо пабывалі у Обалі. Далей куды? Далей это в непосредственной близости от Витебска, это Подберезье. Там усадьба. Гэта ўжо зусім Зусім. блізенька падабраліся. На рейсовом автобусе можно добраться, на городским. Адзінка. Так, доехать до Льгова и там пройти там Либо полтора 30-й, километра. Галоўны напрамак не пераблытаць, так? Там сохранилось достаточно много хозяйственных построек по современному состоянию. Выполнена в кирпичной архитектуре, то есть в достаточно хорошем Ага, вот у нас тут состоянии. Да. ёсць дзе. Калі Красный. хто-небудзь Куды ехаць? разумее схему. Вот сверху немножко не вместилось, находится Двина, а слева справа это недалеко Лужесна, на другом береге для ориентира. Обозначены красным как раз вот все постройки исторические, фрагменты, либо часть, либо целые постройки, которые однозначно имеют историческую ценность, которые были построены. Вот из хозпостроек одна из при въезде, грубо говоря, можно заметить сразу. Это вот деревянная постройка, это нижний подвал каменный сохранился, причем и деревянная дверь сохранилась. Это стайня, тоже сейчас для сена используется. Тоже вот это здание было изначально, скорее всего, одноэтажное и однозначно кирпичной архитектуры, но в советское время оно заштукатурено. Тоже хозпостройка, которая, ну, замазана. Это предположительно, пока нету однозначных сведений, дом, возможно, был господарши, потому что перед ним парк сформирован, и это здание обозначено на картах 1920-х годов. Так і не скажаш па выглядзе. Да, то есть его очень. Не палац такі. Не палац. Палац. Да, и, возможно, тоже был одноэтажный, но перестроили в советское время. Вот тоже из пристроек в хорошем состоянии кирпичных хозяйственных. Сейчас, в принципе, они тоже как хозяйственные постройки колхоза используются. Але вось гэтыя пабудовы яны выкарыстоўваюцца сёння. Да. Вот яны не стаяць, не разбураюцца. Часткова. Частково, да, Частково. частково. То есть некоторые используются под жилье, некоторые хозяйственные значения выполняют, некоторые, скажем так, в перестроенном виде простаивают, некоторые в частной собственности, то есть как жилые дома небольшие. Поэтому что сохранилось, кроме парка, сохранилось два столба кирпичных, которым изначально ограждалась, скорее всего, усадебный дом, территория. Удалось разработать предположительно графическую реконструкцию именно этой ограждения, то есть она была каменно-деревянная, каменные столбы, от которых осталось на недавнее время только два. Один уже повален, но они однозначно исторические и, наверное, ограждали вот именно усадебный дом. То есть вряд ли саму территорию Подберезья, потому что достаточно было маленькая. И в данном случае усадьба, в принципе, имела даже градостроительное значение с точки зрения, она обозначена была О. вот графическая реконструкция, то есть как он мог Это вы выглядеть. Засноўваючыся на На гэтых двух слупах. столбах, да, Мгм. на шаге между этими слупами. Мгм. Скорее всего, заполнение было деревянное именно, хотя часто ограды были и из кованые, металлические, но, Мгм. скажем так, это при небольших усадьбах и территории небольшой, потому что это стоило очень немаленьких денег. Да. А вот сама усадьба, она имела в данном случае градостроительное значение, потому что, в принципе, вся территория от этой усадьбы, она так до современного момента и дошла. То есть и направление улиц трассировки, и ширины, и, в принципе, здания, границы современного Подберезья, они совпадают в большей степени именно с усадьбой. То есть она, грубо говоря, расстраивалась и пристраивалась и формировалась. При этом много было и сельскохозяйственных функций, то есть высаживались и был и плодовый сад, и причем эти функции использовались и в советское время, когда она была национализирована после революции. Поэтому, скажем так, частично выполняла свои функции с точки зрения сельскохозяйственного назначения. Тут я дадаў, што это вельмі пашанцавала, потому что тут на базе Подберезья была утворана гаспадарка Віцебскага інстытута ветэрынарнай медыцыны. І вот тое, што тут яна Гэта працавала. выратавала. Так. Яна працавала по сваім предназначенні, і то, як яно было запраграмавана, так яно і зараз. Ну, зараз трошку уже не так. Хто там жыў? Давайте вось распавядзем. В конце, причем усадебные в конце 19-го, начале 20-го, она изначально была даже еще в 18 век, в 17-м усадьба была обозначена. Она несколько раз переходила из рук в руки на начало 20 века. Можна я устаўлю, што самым вядомым быў то этот Храпавіцкі, Храпавіцкі. нарадзіўся, да. Это вядома, это, ну, на свой час у нас Мгм. Все мало вядома, потому что краіна это была савецкая, і мы спадчыну эту спажываем і зараз. Але на той час ён быў дыпламатам, на той час ён быў там і военачальнікам, ён быў ваяводай віцебскім, Віцебскім. ён прыймаў Віцебск, напрыклад, пасля вайны 1854-67 гадоў і пакінуў найцікавейшы дыярыуш, што есть дзённікі, у якіх апісаў і падзеі асабістага жыцця, і ў той жа час і гістарычныя падзеі ў Рэчы Паспалітай. А вось потым ужо Да, а потым в 20 веке это были усадьба Косово. нічога. Косово, да, принадлежала. То есть и уже после она была национализирована и использовалась по, скажем, назначению, ну, как господарка. То есть при этом тоже и был плодовый сад сохранился на этой части частично, и сохранились две аллеи основных, даже три. Это и липовая, и дубовая аллеи, кленовая часть деревьев сохранилась. Причем часть сада сохранилась и на современном, но это отдельные, скажем так, деревья. То есть и пригласительная аллея перед усадебным домом тоже как бы четко прослеживается на территории как бы Подберезья. А вось Ну, гэта гэта насаджэнне вось алеі, гэта таксама частка вось архітэктуры, вось патлумачце, таму што спачатку мы з Гэта самага ўсё пачатку як праграмы ансамбль. кажам. Да, это ну, формировалось как ансамбль, причем часть дорог они закрепляли, которые подъездные, то есть две основных подъездных дороги к самому Подберезью, они были сформированы еще в начале 19 века и, в принципе, не изменили свою трассировку до сих пор. То есть и они обсаживались деревьями, часть деревьев это как было садово-парковое, скажем, искусство, они высаживались непосредственно перед усадебными постройками Дэкаратыўная различными. Такая функцыя больш, Да, так? то есть и декоративная, и выполняла, в принципе, затеняла, то есть и, в принципе, создавала впечатление, то есть парадности какой-то при подъезде к усадьбе. А вот часть насаждений, они были высажены именно как ориентир, как трасса, как направление к самой усадьбе. І у нас яшчэ одна засталася, так? И одна Сядзіба? Это Хотиничу. Осталось, к сожалению, усадебного дома не сохранилось, сохранилось Гэта только адразу кажам, куды ехаць. В Шумилинское направление, но Ну, это еще Витебский Витебский район. Мы там уже до были Княжицы сегодня, у доехать. Шумилинском. Княжицы, да. Княжицы, а потом ісці ў бок Віцебска і выйсці якраз у Чортаву Бараду. Это найцікавейшы маршрут, паглядзець вот і савецкія помнікі вайны, і вот рэшткі, какие захаваліся ад сядзібы, там вялізны такой вот кола для млына, як же называется это? Ну, Жорна, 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 жорна. да. Я прошу прощения. Да ничего. И, к сожалению, усадебного дома не сохранилось, остались одна хозпостройка и две, они в руинированном состоянии, то есть там только сохранились фундаменты. То есть тоже использовали и кирпич, и бутовый камень. Здесь камень обтесывали в данном 80. Случае, то есть он не был использован. Гэта гаспадарчая зноў пабудова. Да, господарская побудова, достаточно небольшая, то есть, но при этом сохранилась в данном случае и стропильная система деревянная, которая не выгорела. То есть та историческая, которую изначально вырубали, вот стропильные ноги мы можем видеть, то есть фигурные, они сохранились Это до вось тое, нашего. што под дахом, так? Да. То есть это на чем, грубо говоря, держится покрытие. Вот, Кроковое. да. А поверх что там? Поверх, к Рубероид, сожалению, широки? шифер. А, шифер. Была То есть, дранка, да, хочется дранка, сказать. да. Но, к сожалению, уже Ну, перекрыли. дранка недаўгавечны матэрыял, Ну, конечно. абсалютна. Поэтому заменяли в советское время. И сейчас даже эта небольшая хозпристройка принадлежит одновременно двум владельцам. То есть она Як и так небольшая. сталася? Ну вот как-то так ее поделили. То есть одна часть у одного владельца, другая у второго. И как-то так они используют. При этом и у каждого еще отдельный участок небольшой. Они используют как бы под сараи. То есть каждый по своим, скажем, нуждам. Остальных пристроек, ну вот не усадебного дома, возможно, был деревянный, но пока как бы сведений точных нету. И где он располагался, и как. И, ну, непосредственной близости как раз Хотиничи находится на берегу именно Двины. То есть там тоже Мгм. часть советского, наверное, времени сад сохранился яблоневый. Возможно, какие-то деревья среди них есть посаженные и до революции, но они так Яблони столько не живут. Да, яблони нет, и там есть немного липовых часть, лип посажено, но это отдельные, то есть там сложно Ну, скажем, это дети тых, которые были посажены. Посажены изначально. Паростки. Да, часто даже аллея прослеживается очень хорошо историческая, но по деревьям видно, что они поздние. То есть, а при этом они посажены плюс-минус на том же месте. В том же, к примеру, про Лесковича мы говорили в церкви. Там была обсажена церковь шикарной аллеей из дубов. Причем там им было по 200 лет. Но вот 2 года назад их просто под корень все вырубили. И они создавали просто такую перекрытую площадку под храмом. Было очень, по крайней мере, торжественно смотрелось это. Ну а сейчас он, грубо говоря, в поле стоит на семи ветрах. А вось часта вы так аб'язджаеце вось гэтыя былыя ўладанні Ты памешчыкаў? набіваешся, ну, Не, ну я про тое, што вось прокаціцца. кажуць, вось былі там некалькі год таму было так, зараз так. І я так разумею, што не аднойчы вы наведваеце вось кожны з гэтых мясцін. Да, стараюсь хотя бы раз в год объезжать, но очень часто на многие усадьбы, к примеру, выезжаю не только общественным транспортом, но и на велосипеде. Но на велосипеде далеко не объедешь, поэтому, хотя вот и в Лесковичах лично был на обмерах несколько раз, проезжаю туда. Некоторые факты отслеживаю, к примеру, по фотографиям, которые появляются в интернете, то есть чтобы проследить и вовремя как бы или предупредить, или увидеть какие-то глобальные разрушения, чтобы Ну, калі нехта там выкладае фотаздымкі вось такіх з вандроўцаў. О, там мне все, цагліна пайшла, трэба ехаць. Да, то есть какие-то предпринимать меры, может, где-то аварийные, либо попытаться все-таки где-то спонсоров найти, иногда получается на некоторых объектах, которые могут помочь Мгм. Восстановить или какие-то меры проспонсировать. Ну, яшчэ такія фотаздымкі мы паказалі, яшчэ просто можа нагадаем, куды можна з'ездзіць блізенька. Самае вядомае, напэўна, ў ваколіцах Віцебска, гэта у нас Здраўнёва. Так, у Здраўнёва. А яшчэ якія? А там, калі вы уже прыехалі ў Здраўнёва, паглядзелі, то варта было б заехаць у Чырвоны двор. Там, правда, сядзіба не захавалася, есть только А Чырвоны двор фотаздымак. гэта А на это гэтым трэба жа беразе ці наадварот? Так, это подняться вот на трассу, которая ведет на Сура, ну там не Сураж, а это будет Заполле. И буквально еще три. Мы пешком ходим туды. И там захавалася вот возера, і на гэтым возеры пан Вітдарф, і он рабіў альтанку, і вот у добрай вот настроі, у добрым там вечар, летний, теплый, да, вот, калі там сляпні, мухі заедалі, яны вот на лодке выплывалі туды і пасярод возера в гэтай альтаначцы тады вот вячэралі, пілі гарбату і вот назіралі за тым, как сядае сонца. Там, правда, вот акрамя возера і рэшткаў парка амаль нічого не захавалася. Я там заўважыў, ну, это было б, конечно, варта з Федруком, бо ён доктар біялагічных навук, хаця і рабіў па сядзібах. Там вельмі цікавы экземпляр таполі белай. Таполі, яны, як растуць вялікія, яны трухлявеюць, становятся дуплістымі, падаюць. А там нейкі іншы гатунак, і ён такі вельмі плотны, моцны, здаравушчы. Не як звычайна на валокны такі развальваецца. Так, там і алеі захаваліся некаторыя. Ну, это чтоб каб блізка было. Ну, другое, гэта ў Лётцы з'ездзіць. Там, Сядзіба Адамова. Сядзіба. Так, Адамов просто мы, для нас Лётцы это вот там возера Шевенское, там, да, потому что там близко. Ляшчы А добрыя. трэба ісці не туды, это надо Вялікія Лётцы ісці. І Там вот яшчэ больш ляшчы. Там возера вельмі цікавае, дарэчы, вельмі рэдкае для Віцебшчыны, бо у нас как-то на Віцебшчыну, ну, возера і возера, да, а там вельмі высокія, крутыя берагі, на которых калі стаіш, і, ну, такой, у такой чашы, і вельмі прыгожая. І там же вот мы мала ведаем гэтага самага Владимира Адамова, які быў найвыдатнейшым геабатанікам. Яго сад батанічны, які ён стварыў у сваёй сядзібе, ён быў адзін з найлепшых на Еўропу. Ён быў ва ўсіх абсалютна даведніках, і атлас быў асобны. І тое, што у нас зараз ёсць, вот у нас мы у студыі ж каля Віцебскага батанічнага сада, а аснову Віцебскага батанічнага сада складае якраз такі парк і сад лятчанскі, который перавезлі адтуль, ну, не ўсё, конечно, але значную частку перавезлі, і на яго аснове быў ён і створаны. І там захавалася сядзіба, сядзіба досыць цікавая, конечно, не такая прыгожая, як там мы сабе хацелі бачыць, но першы паверх ён каменны, мураваны, другі ўжо драўляны. Драўляны. Ну, вот выкупілі зараз яго, там жа робяцца быццам фэсты. Ну, зноў жа, ўсё Ну, ў грошах. у У гэтым годзе не, але Ну, у сёлета- гэтым годзе ўсё не так, як у іншых гады, да. Тыя ж самыя лукі, или ўсё ўжо канец? Не, яшчэ, Ну, яшчэ ёсць. некалькі хвілінак ёсць там. Ага. Я б вельмі раю ўсё ж таки з'ездзіць, вот даже просто нанимать аўтобус і ехаць у Аршанскі раён. Мы там глядзім Юрцева. Найцудоўнейшы вот такі вот неогатычны раманскі стыль, хаця зараз ён трошечку. Але там ёсць шпіталь зараз, і там можна паглядзець. Мы можам паглядзець Межава. Межава, яна вялізная сядзіба, і там з аднаго боку, напрыклад, ён як класічны стыль, правда, там написано 1952, гэта ўводзіць у зман. Это тынкоўка, якую зрабілі уже пасля вайны. А так яна значна ранейшая. А ў другім ён такі мадэрновы, там зараз царква, напрыклад. Вот побач ёсць Высокая вёска, там, правда, она ў такім не вельмі добрым стане, але ўсё Але роўна ёсць што драўляная, паглядзець. да, і там, дарэчы, адбываўся першы з'езд камуністычнай партыі Заходняй Беларусі у 24 годзе, калі ўтварылі яго. Вось і ўсё. На гэтым вымушаны скончыць. Дзякуй за цікавыя зноў такі звесткі. Я думаю, што у нас уже тэлегледачы вырашылі, куды можна паехаць на выходных. Можна ў Аршанскі, там сабрацца, у каго ёсць машына, можна і нават просто на грамадскім транспарце заехаць у Падбярэззе. Я думаю, што не шмат людзей ведалі, што там засталіся яшчэ рэшткі сядзібы. Як і здзівяцца ўладальнікі гэтых сучасных аб'ектаў, калі зараз Калі будуць туды прыходзіць пачнецца паломніцтва. паломніцтва. Як в том фільме: «Але ты князь, а что, пожалуй, князь». Ну што ж, будзем працягваць нашы курсы па гісторыі. Дзякуй, што, як заўсёды, прынялі наше запрашэнне і прыйшлі. Нам застаецца толькі паслухаць музычны нумар, і ўсім жадаем нясумнага вечара пакуль. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breezing and drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom in a tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good. Dragonfly out in the sun, you know how I feel, don't you know? Butterfly out having fun, you know how I feel. Sleep in a peace when this day is done, and this old world and the new world and the boardwalk for me. Stars when you shine, you know how I feel. Scent of the pine, you know how I feel. Freedom is mine, and you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. Butterfly. Breathing you. And I'm feeling good.